Собственно, перед вами то, что было найдено возле свежевырытой лисьей норы. Это фрагменты скелета человека и фрагменты уникальной лепной керамики периода мезоліта, 5-го тысячелетия до нашей эры. Ва ўзросце гэтых чарапкоў Руслан Кніга, навуковы супрацоўнік Нацыянальнага парка Белавежская пушча, не сумняваецца. Рэшткі керамікі ідэнтычныя тым, якія былі знойдзены археолагамі некалькі гадоў таму у 2 метрах ад цяперашняй лісінай нары. Вось на гэтым месцы знаходзілася старажытнае паселішча. У 2007 годзе археолагі правялі тут раскопкі. Былі знойдзены тысячы артефактаў, пачынаючы з 5-го тысячагоддзя да нашай эры і да сярэднявечча. У асноўным фрагменты ганчарства. Рэшткі чалавечых шкілетаў знойдзены не былі. Археалагічны аб'ект, здавалася, даследаваны поўнасцю, але праз 9 гадоў новыя артефакты вучоным прадоставіла звычайная лиса. Живет она в этих норах несколько лет, и постоянно норы чистятся, углубляются, поэтому, возможно, при очередном углублении нор лисица могла какие-то артефакты исторические извлечь из своих нор. Знаходкі ўжо адправілі на экспертызу. Па папярэдніх меркаваннях экспертаў у лісінай нары знаходзіліся астанкі 2 чалавек. Прыкладны ўзрост іх пахавання ад 100 до 300 гадоў. У вучоных з'явілася важкая падстава для новых здагадак. Возможно, в период 200-300 лет здесь находился могильник. Мы об этом пока говорить не можем. Возможно, когда сюда придут археологи, они найдут какие-то еще захоронения. И мы получим какую-то дополнительную информацию о этих фрагментах скелета человека. Белавежская пушча рыхтуе яшчэ нямала адкрыццяў. Археолагі тут працуюць кожны год. У мінулае лета вялікія даследаванні вяліся на месцы будучага археалагічнага скансена, музея пад адкрытым небам. Ужо завершаны работы над стварэннем яго архітэктурна-планіровачнай канцэпцыі, аб'яўлены тэндар на выкананне будаўнічага праекта, пасля чаго пачнецца непасрэдна само будаўніцтва. На тэрыторыі ў 14 гектараў з'явяцца 7 стаянак, якія ахопяць перыяды ад каменнага веку да сярэднявечча. Турист увидит быт человека, живущего в периоде мезолита, да, 9 и 5 тысячелетия до нашей эры, сможет сам создать топор из кремня, поохотиться из лука, пострелять по мишеням. Планируются мастер-классы по созданию керамики, по созданию древних орудий труда, по рудному делу. Такім чынам у Белавежскай пушчы будуць захоўваць багатую гістарычна-культурную спадчыну і актыўна развіваць як мясцовы, так і ўязны турызм. За мінулы год нацыянальны парк наведалі амаль 380 тысяч турыстаў. Людмила Салзана, Сергей Матвейчук, телерадиокомпания «Брест».